Переспе музыка играет, народ стоит и только позяхае. О, пришли засранцы, сапсовали танцы, глухие цвики, кажут, что большевики. А помнишь, Антон, як нам устри руки, осень з лесу да на салёта лесароки. А потом шлюмы з Груцею зрабілі рэвалюцыю і пачалі вся іх матанцы напсаваць. Оркестр грала польку, трэмбляньку, я да сябе пяшчот націснуў маньку. Рукнулі ў сенцы, завіталі немцы, у трубе прыпякло, што зноў супацякло. І толькі скрипку взяў стары Мікіта, каб нам урэзаць танго компарсіта. Загаўкалі палякі, загаўкалі сабакі, наехалі палякі, і стало, брат, мы ты паляк, ты не рэзаных сабак. Зноў на Переспе музыка іграе, народ стаіць, толькі пазяхае. Рукнулі ў сенцы, завіталі